Калюн! Уотершипскі ўзгорак. А калі я заваліў яго, засталося толькі зрабіць бах! І канец яму. Колосок! Неймовірно! Малайчына! Каласок Моя надта любимая сціплы. чайка. Той ліс быў пачвары нават сярод лісоў. Пух, перастань. Я змагаўся з лісам і здабыў перамогу ў бойцы. Як галава Рэдстоуна, я дзякую табе, Каласок. Гэта быў адважны ўчынак. Мы яго не забудзем. А цяпер разам? Гіп-гіп! Ура! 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 Што такое, аксамітка? Ліс месяцамі трымаў нас у страху. Больш яго няма, дзякуючы Каласку. Чалавеку! Як гэта? Я чула рог ды браханне. І убачыла, як чалавек забіў ліса. Ліса няма, бо яго забраў чалавек карыя. Відавочна, гэта іншы ліс. На каласку няма слядоў бойкі. Нават шэрстка не растрапаная. Бо ён бліскучы ваяр. Ён зачараваў цябе сваёй гераічнай хуснёй. Ты верыш яму, а не ўласнай жонцы. Не кажы так, аксамітка. Калі ён скажа скокнуць у сабачую пашчу, ты так і зробіш? Каласок дапамагае мне стаць тым лідарам, якім я марыў быць. Калі табе не падабаюся новы я, пашукай іншага труса. Не магу паверыць, што сустрэў такую прыгожую чайку. На гары смецця. Калі я ўбачыла цябе на кучы бульбяных абірак, дарагі кіхар, у мяне проста дух заняло. Якія мілыя ягады, дзеці. Пойдуць на свята герояў. Як думаеш, мы не занадта носімся з гэтым святам герояў? Гваздзік да нас нават не далучыцца. Мы перажылі вайну, знішчылі Эфрафу. Засталіся без кіхара, месяцамі аплаквалі гваздзіка. Нам патрэбна гэта свята. Памятайце, перад вамі ворагі. Гэта вайна. Вы лютыя дзікія трусы. Пайшлі. Так, выдатна. Усе малайцы. Нікчэмныя. Мне трэба знішчыць арэха і чужынцаў, а з такой чарадой шансаў няма. З гэтымі і супраць зграі галубоў не паваюеш. А навошта табе ваяваць? Ау, вядома, я супраць вайны. Але як капітан вашай ауслы, я мушу быць гатовы да любых варыянтаў. Не ведала, што карая зрабіў цябе капітанам. Ха, упэўнены, ён не ўсё табе расказвае, даражэнькая. Карыя галава чарады надта заняты, а Каласок заслужыў пасаду капітана. Можаш ісці. Калі ўлада стане вашай, ніхто і слова вам не скажа, пане. Труска можа стварыць нам праблемы, як што пазбавімся ад яе. Сачы за ёй. Тут нікога няма. Ну, добра. Спусцімся паглядзець новы дом для Глак і Кіхара. Нешта не так, мая прыгажуня? Не ўпэўнена, што хачу жыць пад зямлёй. Гучыць трохі ненатуральна, хіба не? Але калі майму кіхару спадабалася, то і для Глак падыдзе. Агледзімся, мілы. Тут прыгожа і суха.
Вось, авёс. Цяпер гэта сапраўднае свята. Мы сабраліся, каб аддаць пашану адвазе капітана Гваздзіка. Мы думалі, што яго забраў чорны трус, але цяпер ведаем, што ён у нашым свеце, і нашы сэрцы радуюцца. Глак, што я табе казаў? Яны ведалі, што мы прыйдзем, і зладзілі для нас свята. Якія цудоўныя трусікі! Праўда, забыліся пра рыбу. Нічога, дарагі кіхар. Гарадскія чайкі ядуць усё. Кіхар вярнуўся з чайкай, якую пакахаў. Гэта Глак? Так, мы бачым. Хіба яна не дзівосная? Дзівосная? Кіхар! Кіхар! Калі мы не перахопім усё дабро са сметніцы, то без нас разбяруць. Дурная жоўталапая ненажэра. Можа, мы знойдзем смецце і на ферме. Гэй, кіхар, ты ж не паляціш без мяне? Прабач, маленькая Ханна. Я лячу з Глак. Цяпер мной кіруе каханне. Што гэта былі за страшныя крыкі? Быццам зграя катоў скацілася ў сажалку. Гэта так гучыць сапраўднае каханне. Тады нагадайце мне пазбягаць кахання. Аксамітка, табе яшчэ рана на першы сельфлей. Калі ласка, вярніся і дачакайся сваёй чаргі. Перапрашаю, ты стаў на маладыя парасткі. Ты мяне чула? Хадзем. Даражэнькая, будзеш рабіць, як сказана. Гэта дзеля чарады. Досыць! Я пайду. Кар'я, я ведаю, што каб пайсці ў лес, трэба дазвол, а я хачу адведаць сябра, вавёрку. Не дазваляю. Трусы мусяць сябраваць толькі з трусамі. Кар'я, можна з табой пагаварыць? Сам-насам. Усё, што хочаш сказаць мне, можаш сказаць пры каласку. Добра. Мы пакінулі чараду кураслепа дзеля свабоды. Тады чаму нам забаронена рабіць, што хочам? Гэта пытанне дысцыпліны. Каласок лічыць, што мы надта расслабленыя. Я згодны. Ды кім ён сябе лічыць? Прыйшоў да нас і усталёўвае свае правілы. Каласок спыніў друд-дуду і здабыў для нас ежу. Брава, Каласок! Так, ён герой! Ён прагнаў чалавека з бахпалка і ўсіх нашых ворагаў. Што ж за трус так разбіраецца ў пастках? І ў дзікіх лісах, і ў чалавеку. Мы нават не ведаем, адкуль яны з пухам прыйшлі. Яны знішчаюць рэдстоун і ўсё, ва што мы верылі. Досыць. Я не буду гэта цярпець. Замкнуць яе ў астрогу. Гэта што, абавязкова? Яна ставіць пад сумнеў твае загады, не разумее дысцыпліны. Ты лічыш, што не абавязкова, Кар'я? Відаць, абавязкова. У астрог яе, але акуратна. Кар'я! Падумай, што ты робіш, пакуль не позна! Наступны па чарзе. І я кажу, торг! Гэта серабрыстая чайка, ну проста дуб. Я кажу, слухай, ну нельга рабіць гняздо на коміне. Думаеш, яна мяне паслухала? Не, ну ці не дурніца? І яшчэ, густы, вядома, розныя, але які ў яе муж. Лысы, тоўсты, толькі і робіць, што ліняе. І я ёй кажу, слухай. Не хачу цэлымі днямі тырчаць пад рыбнай крамай, але торг упэўнена, што калісьці чалавек перакуліць вядро з вантробамі, уяўляеце?
А потым я сказала ёй так. Ды падавіся ўжо морквай! Я не гэта меў, прабач. У мяне проста вушы разбалеліся. О, так, я разумею, што з такімі вушамі, як у цябе, бываюць праблемы. Карацей, я сказала Торг, што калі будзем стаяць так цэлымі днямі, то лапы забаляць. Здаецца, наш гуз ёй спадабаўся. Бядак. Давай, Пяток, ты убачыш нешта. Прабач, Ажына, я не бачу лёс Гваздзіка. Твой таксама? Чаму прарочыш пра крываўніка, а пра Гваздзіка не? Не ведаю. Ён сказаў, што яго крануў чорны трус. І што не спыніцца, пакуль не спыніць крываўніка. Можа, яго будучыня хаваецца ў ценю чорнага труса? Ты паспрабаваў, Пяток. Дзякуй. Лёс вядзе вас да дарогі агнёў. Ці ўратуе вас Фрыз? Знае толькі ён. Лёс вядзе вас да дарогі агнёў. Што гэта значыць, Пяток? Не ведаю. Але відзежа нагадвала жахі канца свету. Я бачу мінулае, будучыню. І тваё чорнае сэрца, крываўнік. Кар'я збірае трусоў, пане! Пане, прачніцеся! Я не сплю. Я зразумеў, як арэх з чужынцамі заўжды аказваліся на крок наперадзе. Гэта ўсё Пяток і яго прароцтвы. Ён мусіць памерці. Дык, наконт чаго збіраюцца? Падазраю, што Аксамітка настроіла Кар'ю супраць нас. Можа, яны захочуць нас прагнаць, пане? Тады я перастану прыкідвацца і знішчу ўсё, што стаіць у мяне на дарозе. Чаму ты дазваляеш гэта каласку? Дзеля чарады, Аксамітка. Аксамітка, я падумаў над тваімі словамі. Пра тое, хто такі каласок і... Ну, хадзем, паглядзіш. Бачыце? Я казаў, што нешта не так. Прашу цішыні. Пасля таго, як да нас далучыліся каласок і пух, Рэдстоун змяніўся. Я ведаю, што не ўсім падабаюцца мае рашэнні. Я разбяруся з Кар'яй, Аксамітка на табе. Я зразумеў, што пара прывесці чараду ў парадак. Каласок, мы хочам, каб ты стаў новым галавой Рэдстоуна. Кар'я, спыніся! Ну не, даражэнькая. Цяпер ты змоўкнеш назаўжды. Ты не разумееш, што нарабіў, Кар'я. Цяпер мы вязні ва ўласнай чарадзе. Ніхто не трымае нас сілай, затое ворагі цяпер нас баяцца. Упэўнены? Глядзі. Уцякачка, га? Табе няма куды сілы падзець, так? У каманду рыцця яе. Там якраз трэба дапамога з пашырэннем вялікага пакою каласка. Гэта перабор, пух. Можа, яна проста пасядзіць у сваёй нары? Я раблю гэта дзеля чарады. Так, вядома, усё дзеля чарады. Трэба кідаць з розумам. Глядзіце. Глак, што ты робіш? Вучыць кідацца вішнёвымі костачкамі. О, ха-ха, як смешна. Перастаньце зараз жа. За мной. Ды мы проста трохі забаўляліся з малымі. Так, а яны забаўляліся з намі. Ведаю. Проста мы стараемся быць добрым прыкладам для дзяцей. І некаторым рэчам мы вучыць іх не хочам. О, файна. Ніякіх костачак. Чаго яшчэ з трусамі лепш не рабіць? Скажы нам, будзем ведаць. Цудоўная ідэя. Гус, лаганец,
Дзьмухавец, не хочаце навучыць глак трусінаму этыкету? Я вельмі хачу, так, але я... Мы ідём прабіраць гняздо гарнастаяў. Та-да! Глак, каханне майго сэрца. Ёй не патрэбна ваша навука. Паляцелі, любая, наловім рыбы. Я думаю, што калі мы любім кіхара, мусім полюбіць і глак, Арэх. Пытаю зноў. Ты ўзяла моркву з агульнага склада? Не, Гэта праўда? Мне папрасіць срэбніка зазірнуць у тваю галаву? калі ласка, не трэба, я ўзяла малюсенечкую. Гэтым разам адпускаю, але флэйру больш не чапаць. Ясна? Хто такі срэбнік? Ён жыве ў чарадзе бліскучага дроту. Кураслепаў вяшчун. Што значыць вяшчун? Ну, ведаеш, бачыць, што праўда, што не. Ведае будучыню. Вусцішны такі. У нас ад яго дрыжыкі. Вось як. Гэта вельмі цікава. Тут жыць файна. Так, моя салодкая рыбачка. Так, кіхар, вельмі файна. Што здарылася з маёй прыгажуняй? Сумуеш па горадзе? Так, крыху. Пах забруджанай ракі, крадзеж хлеба ў паркавых голубоў, плёткі з сяброўкамі. Але я шчаслівая там, дзе шчаслівы ты. Я змянюся дзеля тваіх сяброў. Не надта атрымліваецца. Моя адзіная непаўторная глак. Пане, у мяне неймаверныя навіны. Толькі для вашых вушэй. Добра, на сёння досыць. У кураслепа ёсць вяшчун, такі ж магутны, як і пяток. Няўжо такі ж? Калі ўгаворым яго, толькі падумайце, што мы зможам. Ведаць будучыню, прадбачыць небяспеку, знайсці арэхаву нару. Сумняюся, што кураслеп так проста аддасць такога каштоўнага труса. А выкрасці будзе няпроста. Так, нара бліскучага дроту абкружана пасткамі. Тады будзем гандляваць. Дамо яму тое, што хоча ён. Напрыклад, Трусоў Рэдстоуна. Яны ўцяклі ад кураслепа, і ён дагэтуль прагне помсты. Абмяняем іх на срэбніка. Вы самі казалі, што гэтыя трусы ні на што не здатныя. Мы нічога не страцім, калі аддамо іх. знішчыць Рэдстоун, каб знішчыць арэхавых чужынцаў, шыкоўна, вярбельнік. Мы мусім паважаць адно... Прабачце, я такая нязграбная. Шчыра прашу прабачэння за тое, што вучыла тваіх трусянят плявацца костачкамі. Гэта непрымальна. І больш не паўторыцца. Дзіка выбачаюся, што надакучвала табе балбатнёй пра сваіх знаёмых, Гус. Гэта вельмі няветліва з майго боку. Не трэба, глак. Табе няма за што выбачацца. Ты шчодрая, добрая і мілая чайка. Ідэальная такой, якая ты ёсць. Ён намерыўся знішчыць Рэдстоун. Што? Хто намерыўся? Вось! Што ты тут робіш? Ты мусіш ціха сядзець у астрогу! Не дай ім схапіць мяне. Я прывяду дапамогу. Уцякачка! Стой! Ты заплаціш за гэта, Кар'я. Аксамітка ўцякла? Яна нешта сказала яму і ўцякла, пане. Што яна сказала, Кар'я? Што нехта плануе знішчыць Рэдстоун. Але ж гэта немажліва, праўда? Забярыце яго. Я не разумею, што мы зрабілі, што
Што мы зрабілі? Вы не хацелі кепскага, я ведаю. Чаму ты перадумаў? Эх, бедная Глак, не такая, як Кіхар. Я буду шчаслівы дзе заўгодна. Таму мы паляцім у вялікі горад. Але што мы будзем рабіць без цябе? Што, калі ён пра нас забудзе? Часам жыццё змяняецца, даражэнькая Ханна, але глыбока ў сэрцы. Мая любоў да ўсіх вас, да Вотаршыпскага ўзгорка, гэта не зменіцца ніколі. Давай, паляцім у апошнюю разведку. Здавайся, уцякачка! Цяпер я ведаю, хто ты, крываўнік. У цябе не атрымаецца. Я не дазволю. Не дазволіш? Ах, што ж мне рабіць? Яе забрала Друдуду. Пазбавіла мяне ад праблемы. Фрыз, дай мне сіл дабегчы. Ох, сябры трусы! Не ведаю, як аддзячыць вам за ўсё, што вы для мяне зрабілі. Мы перажылі войны і мірныя дзянькі. Жылі ў радасці. Я заўжды буду сумаваць. Але некалі мы вернемся з маленькімі птушаняткамі. Паклапаціся пра яго. Абавязкова, Ханна. Найлепшым чынам. Добра, Глак. Ляцім дадому. Нам больш не сустрэць такой чайкі, як Кіхар. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцы-Ялінева-Яйковым, сям'і Анфімавых, Яўгену Барановскаму, Ігару Тарасу, Паўлы Кацярыне Хівукам, Сяргею Еніну, Сяргею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку. Підпишіться на канал.